Мы поговорили с двумя героинями, с двумя Катями, якія рассказали про тое, як гэта было з той кропкі, што это ўжо пройдзена. І это вельмі важна паказваць у нашым грамадстве, што анкалогія гэта не пра смерць, анкалогія цудоўна лечыцца, это нармальнае захворванне. Медыцына вельмі добра яго лекуе сёння. Тут дактары можа са мной пагодзіцца, што напэўна это адно з самых лепш вылечваемых захворванняў наогул сёння ў медыцыне. Чаму для мяне важная тэма жаночай анкалогіі, рака грудзей? Ведаеце, таму, што гэта тэма вельмі траўматычная. Там, дзе баліць, там ёсць увага. І увага мая, як аўтаркі журналісткі, і увага аўдыторыі. Эмацыйна, напэўна, было самае складанае гэта пачуць гэтую гісторыю. Менавіта гэтае выпрабаванне жанчын, калі яны распавядалі, якія ў іх былі адчуванні таго, як праходзіла гэтая хвароба праз іх, як змянялася іх цела, як змяняліся іх думкі, іх стаўленне да жыцця нават. Я вельмі радая, што Каця і Каця з намі, што яны хоць прайшлі гэты цяжкі досвед, але ўсё ж такі яны пабаролі хваробу на сённяшні дзень. Вось, таму гэта мне радуе. Калі мы чытаем такія складаныя тэксты альбо глядзім такія матэрыялы, ну гэта, конечно, як бы, каб пэўную прафілактыку зрабіць, як бы, калі нібыта прачытаеш, як гэта адбываецца з некім, то свой боль, калі ён здарыцца, будзе перажываць лягчэй. І таму я вельмі ўдзячная гераіням гэтага матэрыяла, што вось яны так шчыра, як на споведзі, расказалі пра свой шлях, каб некаму, хто будзе наступным, было трохі лягчэй. Гэта вялікая тэрапеўтычная місія. Тут про тое, каб мець вот эту онконасцярожанасць. Тут просто каб сачыць за собой. Вот это вот до этого трэба адносіцца. Сейчас я еще скажу вам, в чем головная проблема. В том, что мы не прививаем это нашим детям. Все, мы уже для истории, как бы наше поколение, такая отыгранная штука. В детях проблема. Ставка должна быть на детей. Они повинны быть навучены отказывать за свое здоровье. Ну, я так скажу, что я довольно спокойная маці і шчырая маці. Я вельмі спокойно размаўляю у тым ліку і на всякие інтымныя тэмы, і мае дзеці, і сын, і дачка ведаюць пра месячныя, і пра гармоны, і чаму бывае ПМС, і што трэба з гэтымі... Ну, як бы, што гэта не табу, што гэта нармальныя такія ж органы, як і ўсё астатняе, і за імі патрэбна сачыць, тут усё нармальна. Мы таксама ведаем пра тое, што трэба зрабіць прышчэпку, і у мяне вельмі класны сямейны доктар тут у Літве. Я лічу, што мне вельмі пашанцавала, я сама раю яго іншым беларусам, што можна запісвацца да яго таксама. Вось, і ён сам заўсёды пра гэта нагадвае. З любымі праблемамі можна да яго прыйсці. Вось, ну таму я не лічу, што я прям такая ўжо маці, якая ўвогуле забіла, хаця б гледзячы на сябе, так, я іду да доктара толькі калі нешта сапраўды баліць. І вось яшчэ цікавы момант. Я калі думаю пра самаабследаванне, мне становіцца страшна. Мне здаецца, што я не хочу гэтага рабіць, тому што я баюся нешта знайсці там. Вось, не ведаю. Я вось сама сабе задаю пытанне ўнутры, ці змагу я зрабіць. Я намагаю, ну і думаю, што я зраблю ў душы, вось каб было склізка і як-то так лягчэй, тому што мне прям страшна чапаць. Вось, але сённяшні дзень так, ён закладзе такую шпільку, так, у галаве, за якую будзе чапляцца моя думка. Мы баімся глядзець на анкалогію, бо мы яе не разумеем. Мы не ведаем, як яна працуе, не ведаем гэтыя механізмы, не ведаем пра сучасныя ці несучасныя спосабы лекавання, але мы разумеем тое-сёе пра людзей. І вось для мяне анкалогія гэта не пра медыцыну, гэта пра людзей. Калі мы бачым, як чалавек праходзіць, якія думкі, мы можам ацаніць думкі, ці параўнаць са сваімі. Мы можам узгадаць, якія сны нам сняцца ў складаных сітуацыях. Мы можам параўнаць мары, нашы жаночыя мары з тымі жанчынамі, которые прайшлі праз захворванне анкалагічнае. І вось гэта робіць больш цёплай, больш чалавечай, больш такой гуманістычнай тэму анкалагічных захворванняў і ў прыватнасці рака грудзей. Таму мне здаецца, што чым менш незразумелага, чым менш замоўчанага, чым менш схаванага ад нас, тым гэта тэма робіцца больш празрыстай і
пераадольнай. І менавіта дзеля гэтага задуманы і ўвесь праект, і вось гэты фільм, который мы знялі праз 2,5, амаль 3 гады ад таго часу, калі дзяўчатам паставілі дыягназ. Да доктара не дайшла, і сапраўды я вось магу сказаць, што я не была ў гінеколага ўсе 4 гады, якія я знаходжуся тут у Вільні. І сёння я задумалась пра гэта, што гэта ненармальная сітуацыя. Людзі, калі ласка, звяртайце увагу на сябе, на тое, што адбываецца ў вашым арганізме, ў вашым целе. Не забівайце на здароўе. Гэта вельмі важліва. Я думаю, што вы зрабілі вялікую справу у маёй дыягностыцы, і тым больш наша дыскусія пра тое, што трэба адукоўваць дзяцей, паказваць ім, што гэта працэсы, якія павінны быць у нашым жыцці. Вось то для мяне тут такі пераварот у галаве зрабіўся.